Маркетологи просто насрали людям у мозги. Ешь коллагены и будешь мець молодую скуру. На каго гэта разлічана? На тых, хто прагульваў біялогію ў 8 класе? Глядзіце. Коллаген – гэта бялок, і ён сапраўды падтрымлівае нашу скуру пругкай. Але ёсць адзін нюанс. У нашага страўніка няма асобнага VIP уваходу для коллагену. Для вашага цела гэта проста ежа. Як толькі вы глытаеце гэты дарагі парашок ці таблетку, ферменты бязлітасна рэжуць яго на дробныя кавалкі. Гліцын, пралін, гідраксіпралін. Гэта проста будаўнічыя цаглінкі. І вашаму арганізму пляваць, адкуль яны ўзяліся. З элітнага бада ці з котлеты. Пасля стрававання арганізм сам вызначае, куды пусціць гэтыя цаглінкі. Вы гэтым не кіруеце. Таму, калі хочаце даць целу будаўнічы матэрыял, набудзьце звычайны спартовы пратэін. Або проста нармальна ешце. Гэта танней і эфектыўней. Хопіць карміць маркетолага, укарміце сябе. Думайце галавой, а больш цікавага пра хімію таго, што адбываецца ўсярэдзіне нас, даведайцеся з відэа на канале Smash.